Сярод делегатаў 6-га ўсебеларускага народнага сходу ад Мазырскага района будзе Сяргей Цяцерын, дырэктар дзяржаўнага прафесійнага ліцэя геалогіі. Гэта адзіная ўстанова, дзе рыхтуюць адначасова спецыялістаў для лёгкай прамысловасці і геолагаў, якія займаюцца здабычай карысных выкапняў. З планамі ліцэя і прапановамі, якія яе кіраўнік мяркуе агучыць на сходзе, азнаёміліся нашы карэспандэнты. Очень много минералов привозили со Средней Азии в свое время, еще во времена Советского Союза. Очень много минералов привозили наши выпускники, которые впоследствии работали в Норвегии, в Африке, это Нигерия, это Российская Федерация, Север и так далее. Музей минералу у ліцэя геалогіі открыли 6 гадоў таму, хоць экспонаты збіралі некалькі дзесяцігоддзяў. Дырэктар установы Сяргей Цяцерын можа расказаць аб кожным шмат цікавага. Правда, у сувязі з абмежаванасцю месца на паліцах усё размясціць не атрымалася. Тут толькі пятая частка ад калекцыі мінералаў. Тут жа дзеючы макет свідравіннай установкі. Менавіта на іх здабываецца нафта з глыбінных слаёў. Увогуле аб геалогіі ў ліцэі ведаюць напэўна ўсё. І не толькі ведаюць. Сёння гэта адзіная грамадзянская установа Беларусі, дзе вядзецца падрыхтоўка і перападрыхтоўка спецыялістаў галіны, у тым ліку з вышэйшай адукацыяй. Падчас прыезду нашай здымачнай групы на вучобе знаходзіліся спецыялісты Мазырскай экспедыцыі глыбокага свідравання. Іх задача асвоіць прафесію падрыўніка і ў наступным месяцы прыступіць да сейсмаразведкі Валаўскага радовішча ў Лельчыцкім раёне, дзе могуць знаходзіцца значныя запасы нафты. Дарэчы, заняткі праводзіць адзіны ў Беларусі грамадзянскі выкладчык падрыўных работ Александр Батан. Дело в том, чтобы руководить взрывными работами, люди должны сами быть специалистами в этом деле. То есть у них должна быть, помимо права руководства взрывными работами, еще и единая книжка взрывника. Этот документ, подтверждающий, что человек не только может руководить какими-то работами, но и сам умеет их выполнять. А праша падрыхтоўкі падрыўнюкоў для геалогіі і вадзіцеляў па перавозцы асабліва небяспечных грузаў у ліцэі таксама навучаюцца больш як 300 будучых спецыялістаў лёгкай прамысловасці – цырульнікі, швачкі, афіцыянты. Па словах дырэктара, усе выпускнікі будуць абавязкова забяспечаны працоўнымі месцамі. Колькасць заявак удвая перавышае магчымасці ліцэя. Іншая справа, што якасць падрыхтоўкі можна палепшыць. Сяргей Цяцерын ведае, як гэта зрабіць, і не супраць абмеркаваць гэтае пытанне на ўсебеларускім народным сходзе. Белорусском собрании. Вот я считаю, было бы целесообразно поднять вопрос, чтобы, значит, предприятия, которые обладают новейшей базой, вот, была возможность беспрепятственно учебным заведениям проходить на этих, значит, предприятиях производственное обучение и практику производственную. Вот. Иногда, конечно, бывают такие вопросы, что, к сожалению, база лицея по многим направлениям, по многим специальностям, она не может именно вот эти новейшие ноу-хау предоставить учащимся, которые есть в предприятии. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Йоген Макенко, телерадиокомпания «Гомель» из Мазыра.